Спадарня Ірына, глядзіце, у наш с вами час, то бок да 20-го года, я лічу, гэта быў наш час. Усё-такі камунікацыя чыноўнікаў з народам і чыноўніц таксама абмяжоўвалася тым, што яны, я не ведаю, прыходзілі ў нейкую газету, там ім задавалі пытанне кшталту: Александр Михайлович, скажите, як у нас зараз абстаяць дзела з культуры? І Александр Михайлович адказваў, што хорошо, ідзе ў русле развіцця страны. Вось, да гэтага, у прынцыпе, ўсё скончылася, і больш-менш гэтыя чыноўнікі былі такія безлікія, аднолькавыя, і запомніць іх было даволі складана. Ну так, я памятаю, вось у 20-м якраз годзе на плошчы там нешта стаяць чыноўнікі, чыноўніцы, натоўп нешта на іх крычыць, раве, або нарэшце можна раўці на чыноўнікаў, і нехта з іх кажа: «Это не вы меня выбирали, чтоб тут са сцэны выганяць». Ну і, конечно, гэта было эпічна, таму што праўда яна знайшла выйсце, і людзі такі даведаліся, што ну да, не яны выбіралі гэтых чыноўнікаў сабе ў кіраўніцтва.